Ну что, не видать? Няма пакуль. Ой, добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, сябры. Дзядуля Дабрадзей абяцаў прыйсці і нас нечым смачным пачаставаць. І мы ўжо ад нецярплівасці, як на іголках. Ага, яго ўсё няма і няма. А давай паклічам моцна-моцна. Давай, 3, 4. Дзядуля! Дзядуля Дабрадзей! Бягу, мои дороженькие. Добрый вечер, деточки, мои любые кветочки. Ну, нарэшце, прывітанне. Вечер добрый, дзядуля Дабрадзей. Ой, а гэта ў вас што? Абяцаны смачны сюрпрыз? Ну так, але не паспеў я, прабачце. Пачакаеце яшчэ крыху? Топа! Дзядулечка стараўся, не нудзі. Пачакаем, вядома, не турбуйцеся. Эх, пачакаем. Што ж рабіць? А што хоць у вас там? О, много чаго. Оладки духмяные, блинцы румяные, целая гора. Ух ты, ну дядя, покажите. Ты вось. Ой. Жартуете, дядуля? Зусім не. Это ж не блинцы ніякие. Думаете, я блинцов не бачыў? Топа! Яны такие кругленькие, желтенькие, як сонікі. Смачныя. А гэта нейкая каша-малаша. Топа! А як, па-твойму, іх робяць? Як? Ну, яны просто з'яўляюцца на столе і ўсё. Адкуль? З дрэва? Можа, і з дрэва. Ой. Нічаго. Ну, не ведаю, і што? Насміхацца. Ну, прабач, Топочка, ну не крыўдуй. А не ведаеш і не кажы. Блінцы менавіта з такой малашай, як ты кажаш, і пякуць. Правильно, Яночка, гэта цеста якраз для іх. Хто б мог падумаць? Ага. Ой, здаецца, ўжо хопіць мяшаць. О, цесту трэба трошки пастаяць. Ага. О, у цяпле адпачыць. О, і я адпачну. Ой. Стаміліся, дзядулечка. Ёсць крыху. Нялёгкая эта справа, оказывается, блинцы расчынять. Это ж целая наука. Ой. А вы пакуль пасядзіце і нам пра іх падрабязней раскажыце. О, а я дапамагу. Я пра блінцы таксама сёе-тое ведаю. Адкуль? Бо чытаць люблю, вось адкуль. Ой, малайчына Яночка. Каб ты часцей кніжкі адкрываў, не раслі б у цябе блінцы на дрэве. Ой, подумаешь, читака-задавака. А ты, абібок, адляжаў сабе А бок. ты читака-задавака. Ну, только не сварыцца. Добра, не будзем. Не будем. Расскажите лепей про блинцы. Як і хто іх придумал пячы з гэтай каши-малаши? З цеста, Топа. Ну, тихо. Вы здзівіцеся, мои дороженькие, але ў звыклых наших блинцов вельмі даўняя гісторыя. Няўжо? Так, я таксама чытала пра гэта. Пра іх узгадвалі яшчэ ў старажытным Егіпце, амаль 3000 гадоў таму. Так, там пяклі оладки з кіслага цеста. А я ведаю паданне пра тое, як людзі ўпершыню навучыліся пячы блінцы і аладкі. Правда? Цікава паслухаць. Рассказывай. Ну, добра. Аднойчы адна гаспадынька паставіла ў печ аўсяны кісель. Так, старажытная страва. Яго вельмі любілі нашыя продкі. Кісель трэба было доўга запарваць, каб ён даспеў. А гаспадыня тая ці то забылася, ці то заснула, але ператрымала яго ў печцы. Згарэў? Не паспеў, але выпарыўся ўвесь і высах. На дне толькі і застаўся. І што было далей? Мусіць,
выкинули яго. Не-не-не, нашыя продкі стараліся нічога не выкідваць. Поклала гаспадыня той кругляш на стол. Ага. І што б вы думалі? Што? Ён усім спадабаўся. Нават попросілі яшчэ зрабіць. Ой, воздыхну. Гаспадыня пачала часта гатаваць гэтую новую страву і ўсіх суседзяў навучыла. О, вось так выпадкова з'явіліся блінцы ды аладкі? Дзякуючы той няўважлівай гаспадыні. Ага, так распавядае паданне. Цікава. Дзякуй, Яна. Калі ласка. Хо-хо-хо, з тых даўніх часоў з'явілася столькі розных рэцэптаў і не пералічыць. Сапраўды, блінцы і аладкі можна пячы з любой мукі. І з пшанічнай, і з жытняй, і з аўсянай, і з грэчневай. І на дражджах, і без іх. На малаце, на кефіры, на соку і проста на вадзе. Але агульнае адно, Што? яны вельмі смачныя. Это правда. Ням-ням. Аж до слінки побегли, слухаючи. Дядуля Добрадзей, Што? а можа і вы, і цеста ўжо адпачылі? Можа, час блінцы пячы? Ну, немагчыма болей трываць. Ой, праўда, загаварыліся, ледзь не забыўся. І вы такі, як тая гаспадыня. А што вы думалі? Можа, зараз адкрыю і я новы рэцэпт. Каб гэта праверыць, трэба ісці і пячы іх. Добра, Дядуля добра. Добрадзей, ну не маруйся. Добра, добра. А можа вам дапамагчы? Не, дзякую, спраўлюся сам. А вы што будзеце рабіць? Каб чакаць было весялей, мы з гледачамі мульцік паглядзім. І правільна, а я пайшоў. Толькі хутчэй. Папа, ну не прыспешвай, бо блінцы падгараць. Не трэба. Сябры, мульцік. Глядзім. Ой. Ой, якія смачныя блінцы. Ага, мы амаль усё з'елі. Дякую вам, дзядуля Добрадзей, за такую смачную На вячэру. здароўе, даражэнькія, я рады, што вам спадабалася. Вельмі вялікі дзякуй. Наеліся, можна і спаць класціся. Толькі зубкі пачысцім. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Бывайце, сябры. Доброй ночи, деточки, мои любые кветочки. Вочки закрываются, сны казки починаются. Довгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая в далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.